Якія у вас зараз адносіны з Леваном Вольскім? Нехта з нас памрэ. Добрый дзень, з вами Кола Аглядаў, і сёння ў нашай рубрыкі інтэрв'ю на Коле Аглядаў Піт Павлаў. Жыццё гэта схватка, гэта схватка. Праз хмуры ранак, ранень, мы чакаем. Эй, ла-ла-ла-лай, не чакай, сюрпрызаў не будзе. Першае пытанне. Колькі вам заплацілі за ўдзел Коле Аглядаў? Ніколькі. Ну, насамрэч, тут так трэба удакладніць, нам удзельнікі самі плацяць, каб паўдзельнічаць нашай рубрыцы, так што... Я адкрыў вам таямніцу камерцыйную, я не плаціў і за ўдзел таксама. Потому што, я вельмі такая папулярная асоба, хутчэй за ўсё. Таму яны піаряцца за мой кошт. А які ваш улюбёны гітарыст? У мяне няма такога аднаго. Калі так называць, гэта Джон Фрушэнта. The Red Hot Chili Peppers. Так. Зараз не, Зараз не. так. Ён зараз вельмі актыўна таксама задзейнічаны шмат у чым. Я пазнаў яго менавіта праз Red Hot Chili Peppers. Пытанне ад нашых падпісантаў. Калі вы ўжо зробіце нешта цяжкое, метал? Шчыра кажучы, мы просто пасталелі, і мне стала просто нецікава. Я лічу, што я раблю зараз больш цяжкую музыку, чым тое, што я граў раней. Для мяне метал зараз гучыць як гумарыстычная музыка, практычна як дзіцячая. Калі я паставіць не на максімальнай гучнасці, яна наогул гучыць як быццам нацыянальныя танцы нейкія, кабардіна-балкарскія такія, разумееце. Я ахладзеў к цяжкой музыцы. Для мяне самы цяжкі рыф — это Кашмір Лед Зеппелінаўскі, напрыклад, нейкія песні Нірваны, а некаторыя песні Металлікі. А тое, што лічыцца зараз зусім цяжкім, для мяне гучыць як жарт хутчэй. Разумееце, не гучыць цяжка. Раскажыце пра магчымы лёс сучаснага НРМ. Магчымы лёс, самы такі прадказальны лёс. Мы зараз выдаем новы кліп, граем новы канцэрт у Менску і доўжым нашу серыю. Бліжэйшы канцэрт у нас адбудзецца 26-го падворшай у хіпі-хаусе. І запланавана восеньская траса НРМовская. Гэта такі прадказальны лёс. А не прадказальны, такі, парадаксальнае нешта, это, напрыклад, нехта з нас памрэ нечакана, і пачнуцца такія раздзіраць на часткі, таму што гэтыя песні настолькі папулярныя, гэтыя песні папулярныя больш, чым наш гурт. І ўжо зараз ёсць некаторы канфлікт інтарэсаў. Я, напрыклад, днямі граў на Забіцкай выпадкова, таму што мяне папрасілі хлопцы, яны пачалі граць песню «Тры чарапахі», убачылі мяне, папрасілі падпець, потым папрасілі яшчэ нешта сыграць. Я пачаў нешта граць і чую, з суседняй хропкі таксама гучаць «Тры чарапахі», потым яшчэ з адной «Паветраны шар» пачаў гучаць. І я так зразумеў, што хлопцы мяне пераблыталі, яны думалі, што я гэта не я, а што я Лявон Вольскі. Таму што даўно не хадзілі на канцэрты, а на здымках, напэўна, яны асацыявалі мяне з галоўным планам гурта. Таму я кажу, што гэтыя песні зараз ужо часткова належаць ужо не гурту, а яны належаць у гэтай прасторы. І таму, калі напрыклад, нехта з нас памрэ, я думаю, што знікне некалькі фэйкавых калектываў яшчэ з іншых людзей. Лёгка будзе гэта зрабіць, таму што нашы твары ўжо забываюцца. Таксама пытанне ад аднаго з нашых гледачоў. Як вы бавіце свой вольны час? Даю інтэрв'ю розным стартапам такім, як ваш. Яшчэ даю урокі музыкі, напрыклад, мне зараз. Я развіваю такі накірунак. Я ствараю рок-школу нацыянальную, таму што я незадаволены вельмі ўзроўнем падрыхтоўкі нашых музыкаў, якія выдаюць навучальныя установы, ці яны вучацца самі. І я заўсёды, калі шукаю сабе музыкаў, я апошнім часам шмат граў такіх калабарацый, заўсёды былі праблемы, людзі непадрыхтаваныя. І ўзровень музыкаў
не відповідає моїм власним уявленням, як це мусить бути. І тому ну, я для себе музиків рихтую сам. Ну і так сталося, що з'явилася велика кількість жадаючих. Так само питання. Скористаюся моментом, коли ласка, коли хто цікавиться, брати уроки приватні, всі записатися в нашу школу, можете писати, ну, знайти мене в соцсетках, мені вельми легко знайти. У меня навіть є Instagram. Так само підписуйтесь на канал НРМ. Є ще таке вельми болюче питання для гітариста, так сказати. Fender Strat чи Gibson Les Paul? Ну, у меня нема Les Paul, а Stratocaster 2. Так что Gibson у меня есть, але это Flying V. Ну, еще у меня есть Destroyer, але Les Paul нема. Так что ну, лес вирішив сам. У меня есть Les Paul подобный Washburn, але он подобный и на Les Paul, и на Paul Reed Smith, и на Ibanez Artist, тому вибір зроблений моїм уже життям. Strata у мене 2, Fender Stratocaster, а Gibson тільки Flying V. Які у вас зараз відносини з Леваном Вольським? На жаль, ніяких відносин нема. І це худше з його на боку. Ну, тому що я кілька разів його бачив в городі, і була ситуація, що мені подобалося, що ми могли б хоча б повітатися. Але він робить вигляд, що він мене не зауважив, ці не познав. Ну, так, від контакту він виходить. І, ну, в принципі, вже все зрозуміло, і вже, здається, ніякого конфлікту нема, але, на жаль, як висвітляється. Слухайте, давайте зробимо селфі, а то ніяк ми... Гэта ўсё, што мы паспелі задаць на коле, аднак Піту Паўлу спадабалася адказваць нам на нашыя пытанні, і ён сам прапанаваў працягнуць інтэрв'ю ў іншым месцы. Таму у вас ёсць магчымасць параўнаць наш першапачатковы канцэпт з такім больш разгорнутым фарматам. Пішыце, як вам больш падабаецца. Таксама пытанне ад гледачоў, калі НРМ зноў аб'ядноўваецца. Ну, таких планаў няма, і мне здаецца, зараз гледачы атрымалі унікальную магчымасць мець два паспяховых калектывы замест аднаго. Вы мусіце зразумець, што таго, што раньш было, просто не можа быць. То бок ваша маладосць не вернецца, калі мы зноў збярэмся разам. І нічога не вернецца. І нават тую папулярнасць немагчыма вярнуць. За гэты час выгадаваліся новыя куміры, новыя гурты, якія занялі тое месца, якое займаў НРМ 10 год запар. Мы были, напэўна, самой популярной командой. И зараз мы не отвоюем гэтыя позиции назад. Таму наше ўз'яднанне нічога не зменіць. Это только фактычна вот мы можем дать там реюнион, адбыцца серия концертов. І давайте тады вось такое вельмі важнае, таксама галоўнае пытанне метал-музыкі. Металліка ці Мегадет? Ну, это пытанне для мяне вырашылася з самага пачатку. Таму што калі все гэтыя змены адбываліся, я толькі пачынаў слухаць вось гэтую музыку. І Металліка, як я ўжо казаў, гэта самы край таго, што я прымаю сам для сабе в метале. А калі з'явіўся Мегадет, мы спрабавалі граць як Мегадет менавіта. Бо там больш такая простая музыка, яна больш зразумелая, больш так як бы акрэсленая стылем, больш вузкая. І вось гэты выбар, менавіта той, хто робіць выбар у бок Мегадет, ён як бы выбірае самі кліше вось гэтыя метальныя. Мегадет больш акрэсленая метальны гурт. Я раблю выбар в больш шырокую у бок Металлікі. І у вас ёсць улюбёны фільм? Калі так, то які? Ведаеце, я не люблю адказваць на эти пытанні. Я люблю сам жанр кіно. Доўгі час. Ну, напрыклад, вот як можна параўнаць старое савецкае кіно і старое французскае кіно? Вот як іх параўнаць? Як параўнаць старое французскае кіно і сучасны галівудскі баевік, напрыклад? Я, напрыклад, люблю сучасны галівудскі баевік. Вот в 90-е з'явіўся такі вельмі жанр «Крепкий орешек», «Последний бойскаут». Классные боевики такие, я их вельми любил. «Правдивая ложь» с этим True Lie, со Шварценеггером. Ён снял некую колькость вельми классных фильмов. Сильвестр Сталлоне. Это все с моей молодости. Вы зараз на это можете поглядеть, как на некое, старое говно мамонтов.
Зараз я глядзі «Форсаж 8», напрыклад, или «Форсаж 92». Апошняе маё моцнае ўражанне ад полнага метру гэта «Дюнкерк». На мяне вось Крыстофер Нолан мой герой. Просто вот ён зрабіў, здаецца, новаторскае кіно. Ён перанес тэндэнцыі артхауса просто в звычайнае папулярнае кіно, і я думаю, што гэта просто нешта надзвычайнае зрабіць вось такое кіно, калі і монтаж, і аператарская праца, і сама манера артхаусная, а атрымоўваецца даволі моцнае такое, ледзь не просто блокбастер. А калі называць такі адзін фільм, хіба Pulp Fiction, таму што вельмі шмат звязана. Я калісьці агучыў одну галоўную ролю. Мы не так давно глядзелі, і мне все сказали, так это і ёсць галоўная роля. Вінсент Вега — это галоўная роля. І майго сына назвалі Вінсент не в гонар Вінсента Ван Гога, а в гонар менавіта Вінсента Вегі. Про кіно скажу, што я сам зараз здымаю кіно со сваім сынам. Вы, магчыма, бачылі кліп на песню «Каханак Вялікай Мядзведзіцы». Шлях ляжыць наперадзе, шлях ляжыць наперадзе, на ўсход да сонца. Просто это и есть кавалак кино. Вот просто вось гэты кавалак з гэтай музыкай, вось гэта кавалак кино. І вось стаіць зараз пытанне, ці это будзе полны метр, ці хопіць у мяне сілы вціснуць гісторыю, вось такую гісторыю, вось гэты гадзіна 20, гадзіна 30, потому что, мне патрэбна, конечно, было б 8 серый по 40 хвілін. Я б хацеў. Тут на энтузіазме немагчыма ўсё зрабіць. Трэба нейкія ўкладанні. Магчыма, нехта хоча далучыцца да нас. Нам патрэбны касцюмеры, нам патрэбны энтузіасты. Я не кажу, што нам патрэбны мецэнаты, про это я не кажу. Я думаю, што на тым баку мецэнатаў не будзе, але валанцёры весь час патрэбны, людзі неабыякавыя. Добра, і апошняе бонуснае пытанне. Калі бы вы сустрэлі ў твар Лукашэнку, што бы вы яму сказалі? Я б сказаў ему: Саша, як ты мог все так заваліць? Як так можна? Быў же шанец зрабіць все чётка. Як можна было все так заваліць? Добра, дзякую вам, спадар Піт. Гэта было вельмі цікава. Дзякую, што прынялі ўдзел у нашай рубрыцы. І наступным удзельнікам нашых інтэрв'ю будзе адзін з лепшых, напэўна, басістаў Беларусі, Алесь Францішак Мышкевіч, саліст гурту Супербулс і басіст гурту Крамбамбуля. Так што задавайце яму пытанні, які хочаце даведацца, все басісты, якія на нас падпісаны, збірайцеся, і задавайце самыя басовыя пытанні. Так што на гэтым усё, да сустрэчы. До сустрэчы.